Прывітанне, сябры. Мы ўжо даведаліся з вами пра шмат якія словы, але яшчэ ніводнага разу не звярталі ўвагі на часткі цела чалавека. Дык вось, калісьці псіхолагі праводзілі эксперыменты і высветлілі, што мужчыны пры знаёмстве з жанчынай у першую чаргу звяртаюць увагу на яе вочы. Дык як жа правільна па-беларуску назваць часткі вока? Пачнем з самага адметнага. Калі мы кажам пра колер вока, то бок мы маем на ўвазе колеравую абалонку, радужную вока. Гэта называецца адным словам раёк. Раёк – гэта каляровая частка вока наўкола зрэнкі. А што ж такое зрэнка, скажаце вы? А зрэнка па-руску значыць зрачок. Яшчэ ёсць адно дужа прыгожае слова вейкі. Вейкі – гэта ресніцы. У некаторых вёсках нават рабілі такі камплімент. Вейкі як у каровы. Гэта значыць доўгія, густыя. Таму не ўздумайце крыўдаваць, калі вам, як кажуць, адвесіць такі камплімент. Ну, а ў самыя нечаканыя колеры дзяўчаты фарбуюць, вядома, павекі, векі. І ведаеце, што я вам скажу? Абсалютна неважна, у які колер пафарбаваны павекі, якой даўжыні у вас вейкі і якога колеру раёк. Галоўнае, каб у вашых вачах было шчасце. Да сустрэчы, сябры!